Супакой добро сябры, рады вас вітаць з вянца, асабліва тых, хто дома зараз. Як бачыце, я трохі пераадзеўся, каб было бачна, хто я і што я. Вось. І працягваем нашы разважанні не без дапамогі святога Яна. Сёння пра тры рэчы. Раскажам вам пра ногі, як бы это смешна не гучала. Будзем разбіраць пра час і пра трэцюю такую штуку, якая вельмі істотная для кожнага з нас, але пра которую здагадаецеся пасля ў працэсе. Першая рэч – гэта ногі. Уявіце сабе, што мы перанесліся трошкі ў часе і прасторы, дзесьці так на 2000 з хвосцікам год у часе. У прасторы гэта будзе Рымская імперыя, хутчэй за ўсё нейкія тэрыторыі грэцкія, магчыма зараз ці то Рым, ці нават Галілея, дзе Езус жыў, і Іерусалім. Гэта тэрыторыі будуць найлепшыя. І там хтосьці запрасіў нас у госці. Прыкладам гасціннасці кожнага гаспадара у той час у тых месцах было то, што ён даваў госцю абмыць ногі пасля прыходу. Ведама, што людзі не ездзілі на аўтамабілях, хадзілі пешшу, у сандалях, дазвалялі на гэта умовы надвор'я, і калі ён прыходзіў, хтосьці з яго сям'і, хто быў ніжэйшы ранга, ніжэйшы у іерархіі, альбо рабы, найчасцей слугі, яны мылі ногі значным госцям, а хто не меў слугаў, то проста даваў ваду, і госці самі сабе тыя ногі мылі, калі госці былі такія менш значныя. І Езус сёння у Евангеліі святога Яна дакладна робіць вось гэты жэст. Бярэ прасціну, абвязваецца ёй, бярэ ваду, мішу, ідзе мыць ногі сваім апосталам. Што ў гэтым радыкальнага? Хоць ведаем, што Езус сапраўды ён некаторыя ўстоі ламаў, альбо напаўняў іх зместам. Вось это рытуалы, которые мала што значылі свайго часу. За яго часоў кожны настаўнік, кожны рэбе, ён ніколі не дазваляў сабе мыць ногі, зламаць вось эту іерархію паміж ім і вучнямі. І самае цікавае было тое, што некаторыя былі вельмі пакорныя, пра іх пішуць мідрашы, што яны былі вельмі пакорныя, але не ў справе іерархіі. Езус нават тут радыкальны. Ён мые ногі вучням, хаця, як пішуць біблеісты, па тых дарогах, дзе яны хадзілі, вось у той частцы Іерусаліму было вельмі чыста. То бок яны не мелі брудных гэтых ног. Але ён хоча паказаць ім адну рэч, што тут ужо не працуе чалавечая іерархія. Тут ужо не працуюць нейкія такія правілы, которые людзі самі выдумваюць. Ёсць толькі я і іншая асоба. І ў адносіні да гэтай іншай асобы, што ён пацвярджае, калі кажа пасля апосталам, вы таксама так рабіце. Гэта я вам напрыклад раблю. Напрыклад для вас. За прыклад вам даю гэта. Езус паказвае, што ў адносінах да той іншай асобы я заўсёды мушу застацца тым, хто і мые ногі, калі я хрысціянін сапраўдны. І тут паўляецца праблема, вы скажаце, ага, а ты так робіш? На мяне. Ось. Не заўсёды. І, ведаеце, справа ў чым? Дапаможа нам разабрацца Ян Златавусны, Ян Хрызастомны. Піша так, каментуючы вось гэты верш. Уявіце сабе настаўніка, который робіць у школе пропісі. Ведаеце, што такое пропісі? Да? Усё мы іх з імпэтам малявалі калісьці ў першым класе. Вось. І ён кажа так, што настаўнік прыгожа выпісывае літары, каб вучань мог хоць неяк іх паўтарыць. Езус робіць нам вельмі прыгожы знак, ён дае нам прыгожы вельмі знак, каб мы хоць нейкім чынам маглі яго ўлавіць. Ведама, што той любові не заўсёды у нас хапае. Ведама, што той любові не заўсёды можа у нас быць даволі, але вось тут і ёсць это месца. Ёсць эта высока паднятая планка, да якой мы мусім дайсці. Это вяршыня Эвересту, дзе мы мусім ускараскацца з яго дапамогай. І гэта і ёсць запрашэнне Хрыста да того, каб мы былі яго вучнямі. Запрашэнне да любові. Это трэцяя рэч, пра которую меліся сёння гаварыць. Любоў. Вось другая справа – это час. Езус на апошняй вячэры, як піша Ян Евангеліст, здолеў дайсці да моманту, калі яго час выканаўся. Ён піша, калі час яго выканаўся, хацеў ён эту вечеру з'есці з вучнямі. Чаму хацеў эту вечеру з'есці з вучнямі, хацеў з імі быць? Таму што да канца іх полюбіў. Езус да канца любіць. Уявіце сабе, як можна полюбіць да канца. Да якой ступені можаш полюбіць? Што можаш аддаць? Гэта цяжкія пытанні. Чым можаш ахвяраваць? У цяжкім часе. Сваім часам, сваімі грошамі, не ведаю, сваімі эмоцыямі, сваёй працай. Што можаш аддаць? Што табе застанецца? Христос аддае сябе цалкам. Нічога ў яго не застаецца яго. Таксама гэта вельмі высокія рэчы, высокая вяршыня, да которой, магчыма, не дойдзем зараз, а магчыма, ўсё жыццё не дойдзем. Але да которой мусім імкнуцца, бо дзякуючы гэтаму жыццё наше будзе мець сэнс.
бо без гэтага сэнсу мець, напэўна, не будзе. І гэта выкананне часу у Хрыста, яно вядзе нас таксама да любові. Гэтыя два словы грэцкія метабазіс і агапе. То есть, з аднаго боку, гэта выкананне, здзейсненне, пераход вось гэты Езуса і любоў. Вось яны вельмі блізкія, піша Юзеф Ратцингер. Чаму? Таму што у іх выражаецца кірунак, вось куды ён імкнецца. То бок сапраўды гэта кірунак. Калі ты сядзіш і думаеш, чым ся заняць, не ведаю, у ізаляцыі, ці хтосьці з вас на каранціне глядзіць, ці яшчэ як, калі сядзіш і думаеш, чым ся ўвогуле ў жыцці заняць, вельмі часта, і што рабіць у гэтым жыцці, і што здзяйсняць і так далей, памятай адну рэч: усё вымяраецца колькасцю любові рэальнай у табе, колькасцю таго, што ты робіш з любові. Это могуць быць рэчы такія бачныя, могуць быць рэчы зусім не бачныя. Это можа быць вельмі гераічная нейкая праца тытанічная, которую будуць бачыць і хваліць. Это можа быць жыццё малітвы закрытае, про которое ніхто не будзе ведаць. Я маю такую одну сястру знаёмую, которая дала абяцанне, што ніколі не будзе адпісваць, напрыклад, на лісты. Яна знаходіцца ў сузіральным кляштары. Ведаю, што для паловы з вас, которые глядзіць, напрыклад, і не до конца мае нешта супольнае з хрысціянствам, ці пачынае нейкія крокі веры, гэта гучыць вельмі дзіка. Як гэта яна так? Да? Што гэта змяняе? Чаму чалавеку не жыць сацыяльным жыццём нармальна? Ось. І гэта яе выбар. Для таго, каб нішто і не адрывала ад Хрыста, але тут яшчэ ёсць момант. Для таго, каб яна не мела вось этой магчымасці захапіць эту любоў ад іншага чалавека. То есть, сколькі Бог дасць этой любові, столькі яна мае. Вельмі радыкальны крок. Я б не ведаю, ці згадзіўся б на такі крок. Вось чалавек так мае. Мае дарагія, Езус сёння у Евангеліі святого Яна нам не кажа пра Эўхарыстыю. Заўважце, няма вось абрада ўстанаўлення Эўхарыстыі. Хоць сёння імша святая вячэры Пана, то сёння ўсё павінна быць пра Эўхарыстыю максімальна. Няма мовы пра гэта. Няма мовы пра гэта. Езус устае, проста бярэ рушнік, то есть бярэ гэта вось прасціну гэту, бярэ ваду, ідзе мыць ногі. Эўхарыстыя здзяйсняецца дзякуючы любові Хрыста да нас. Эўхарыстыя здзяйсняецца ў нас таксама перамена. І ведаеце, я думаю, што часамі можа загучыць это вельмі так для кагосьці дзіка, так як перамяняе хлеб і віно, тое, што чалавек прынёс гэтыя дары на алтар. Дух Святы, Бог перамяняе праз святара у цела і кроў, то есть сваю прысутнасць. Так у нашым жыцці такія просто дробныя нейкія справы, на которые мы можам згадзіцца, нейкія такія крокі, нейкія жэсты такія, которые, магчыма, будуць просто для нас саміх не вартыя. Але добра зраблю. Тут это нішто не каштуе мне, гэта прынясе нейкую радасць камусьці, ну добра зраблю. Бог можа ўзяць гэтыя жэсты. Бог можа ўзяць гэтыя вось дробныя справы і пераўтварыць іх у сваю прысутнасць. І няхай это не будзе пафасна. Дарагія, это абсалютна праўдзівая праўда, хоць это і таўталогіяй называюць праўдзівую праўду. Это сапраўды, это так. Можа Бог узяць цябе, можа Бог узяць то, што ў табе, пераўтварыць гэта у сваю прысутнасць. Учыніць цябе благаслаўленне. Так як звычайны хлеб, звычайнае віно можа стаць яго кроўю і целам. Так як адзін просты жэст можа людзей навучыць вельмі канкрэтна любіць, паказаць ім, хто яны. Думаю, што тут лепей скончыць, і кожны з нас дадумае далей, што для мяне асабіста значыць гэтае слово. Сёння Хрыстос табе мае ногі. Сёння Хрыстос цябе корміць. Сёння ты пераўтвараешся таксама у яго прысутнасць. Твоё сэрца, твои ўчынкі, яны могуць быць месцам, дзе Бог на зямлі паселіцца. Ёсць такое прыслоўе: на Беларусі Бог жыве. Ведаем, да? Дзякуючы Караткевічу папулярнае. Ведаеце, што Бог жыве паўсюль, дзе мы. Бог жыве ў нас. І вельмі часта нейкія такія рэчы, которые, здавалася б, можа, не прост кажуць пра яго, не ў лоб. Яны з'яўляюцца месцам, праз которое ён да нас гаворыць, і ён дзейнічае. І сэнс не ў тым, каб хадзіць са шклом павелічальным і шукаць, як Шерлок Холмс, дзе там, што там. Сэнс у тым, каб проста даць магчымасць яму да нас гаварыць.
Сэнс у тым, каб не адкідаць магчымасці, што менавіта вось праз нейкія такія дурныя рэчы, можа не дурныя, але такія простыя, звычайныя, Бог прамаўляе да цябе, да мяне, да нас. Хоча з намі быць.